мальчики. Ой, добрий вечір. Ну, топа. Ну, давай ще у гонки погуляємо. Цілий вечір з машинками да з машинками. Надокучило. А мені ні. Ні. Ну, та ти у хованки цирк ти шукаєш. Лечи. Та не буду я у хованки. Ну чому? Ну чому ти сьогодні ні во що не жадаєш гуляти? Бо хочеться нічого новенького. Чого? Сам не ведаю, але чогось і цікавого. У що ми ще не гуляли? Ну тоді я не ведаю. Будемо просто сумно сидіти у все? Будемо, поки не придумаємо нову гульню. Добрий вечір, сябри мої. Привітання, феєчка. Салют. А що за сум тут у нас? Чого носи повесили? Бо не можемо придумати ні водної нової гульні. Ні водної, а старе топу надокучили. Ось так біда. Знайшли, за чого засмучатися. А хіба ні? Ось вам, феєчка, добра. Взяли чародійну паличку, махнули йою, і усю вакол засвятілося, заблищало. Так, а у нас її нема. Нема. О, феєчка, може ви нам її дасте? А? Ну ні, мої дорогі, чаровні речі – це вам не цацки. Ну тоді начаруйте для нас что-небудь. Не розумію, на що? Ну що вам шкода? Да не шкода мені, але коли можна самим усе цудовно придумати, на що чари? О, але у нас не отримливається. А може мені удасться? Ой, у вас що, є ідея? Єсть. Правда, эта гульня не зовсім новая. Я її давно ведаю, гуляла я ще у дитинстві, але люблю до гэтую. Здорово! І що за гульня? І вона називається «Отгадай, що». Мені вже подобається. Ага, які я правила. Так. Треба по трьох подказках отгадати, який предмет задумав ведучий. Ух ти, цікаво. Ага, так давайте хоче гуляти. Зараз поспробуємо. Я буду ведучий, перший отгадує топа. А ви вже задумали? Хвилиночку. Задумала. Гэта живая істота і живе вона у теплих країнах. Ага, живая істота. У теплих, значить? Так, у теплих. Угу. Але шмат хто там живе. Да. Одної подказки мало. Мало. Тоді слухай другу подказку. У гэтай жывёлы ёсць прыгожая грыва. А може гэтай... Буслік не подказывай. І вы, сябры, так само. Ну што, топа, якія у цябе думкі? Гриви так само шмат у кого ёсць. У коні, наприклад, ці зебрав. Гэта... Молчи, буслик, молчи. Вось тобі і третя подказка. Гэтага прыгажуна називають яще царом звяроў. Класно, я догадав. І я тепер ведаю. Калі цар звяроў живе у теплих країнах і носить гриву, то гэта лев. Малайчина, топа, правильный отказ. Ура! Чекай, топа, а тепер мені загадуйте. Ну, добре, слухай першу подказку. Так. Гэта від транспорту. Ой, що, не жывёла, значить? Ні. Я ведаю шмат транспорту. Автобус, троллейбус, машина, велосипед, метро. А, і гэта яшчэ не увесь спіс. Таму не, пакуль адказаць не магу. Тады, можа, пасля другой падказкі будзе лягчэй? А, давайте яе. Гэты транспарт пераносіць людзей і грузы па паветры. А, значыць, усё, што я там сказаў, не падыходзіць. Тады гэта самалёт. Шык, што? Не спяшайся. Чому? Што гэта яшчэ можа быць? Гэта сама... Чакайся, лепей трэці падказкі, кажу. Раю паслухаць топу. Ну, добра, тады гаварыце трэцю падказку. Ой, всё роўна, гэта сама... Правда, сябры? Гэты апарат лятае пры дапамозе не крылаў, а вінтоў. Ой,
Як гэта? Хіба бываюць самалёты без крылаў? Пусік, бо гэта не самалёт, опа! Што? Гэта не самалёт, гэта вертолёт! Малайчына, буслік, ты правільна адгадаў! Бачыш, ніколі не трэба спяшацца з адказам! Гэта я ўжо зразумеў! Дзякуй, што не даў мне памыліцца, топа! Ну, мы ж сябры, няма за што! Феечка, і вам вялікі дзякуй! Так! Вельмі цікавая гульня! Правда, сябры? О, чуеце? Усім спадабалася. Калі ласка, я рада, што прагнала ваш сум. Яшчэ як прагналі. А давайте яшчэ пагуляємо, адгадай, што? Ну, давайте. Абавязкова пагуляем, толькі не сёння. А зараз час глядзець мультфільм. Ці вы згодныя яго прапусціць? Не, завошта. А пагуляем тады заўтра, добра? Добра. Ой, глядзіце, мультфільм пачынаецца. Ну, а зараз, мае маленькія, надышоў час чысціць зубкі і класціся спаць. А сны сёння цікавыя будуць, феечка? Абавязкова. На тое я і фея сну, каб паклапаціцца пра гэта. Клас! Та ты хутчэй у ложачкі. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. До пабачэння, сябры! І чароўных усім сноў. Закрывай, баю-бай.